Музей гістарычны, музей атмасферны. Менавіта так часцей за ўсё кажуць пра сядзібу яе наведвальнікі. Экспазіцыя крок за крокам пашыраецца, набываюцца рарытэтныя экспанаты эпохі. Такія, напрыклад, як перасоўны сталовы набор і прыборы для раздзелкі птушкі. Ці пастаўка для карманнага гадзінніка, нязменнага атрыбута заможных жанчын і мужчын таго часу. Подставка, когда человек просто мог поставить свои карманные часы вот таким образом, и тоже предохранялась от царапин, от какого-то механического воздействия. Ну, и вот так вот оно интересно достаточно смотрелось. А з набыццём аўтэнтычнага набора фотаздымкаў Кракава пачатку 20-го стагоддзя звязаная цікавая гісторыя. Спачатку супрацоўнікі музея наведалі з экскурсіяй гэты горад, а менш чым праз месяц ім патэлефанаваў антыквар і прапанаваў набыць рарытэтны экземпляр. Ад часоў гістарычных да сучаснасці зараз у музейным комплексе актыўна укараняюцца інфармацыйныя тэхналогіі. На вонкавых сценах QR-коды. З дапамогай мабільнага тэлефону можна атрымаць даведку аб гістарычным аб'екце на 3 мовах – рускай, англійскай і польскай. Актыўнае жыццё музея вядзе в социальных сетках. Людям интересно, конечно же, что происходит в музее, какие у нас планируются мероприятия, конечно. Вот в связи с переносами всеми люди тоже много интересуются. Ну и, конечно же, интерес вызывают и публикации по истории. Ёсць магчымасць прагуляцца па пакоях сядзібы і падчас 3D-экскурсіі. Хаця лепей, канешне, наведваць асабіста. У мінулым годзе такой магчымасцю скарысталіся звыш 8 000 турыстаў. Сёння гасцей значна менш, азначаюць у музеі, няма арганізаваных груп. Але асабістыя турысты прыязджаюць, каб самі адчуць атмасферу той эпохі. Мне нравится общение, мне нравятся люди, которые к нам приезжают, мне нравится общаться с иностранцами. По сути, ведь мы первые, кто делает впечатление о нашей стране. Те же самые польские группы, которых у нас в прошлом году очень много прибавилось. Ну вот мы получаем, сами сотрудники получаем большой позитив и такую большую эмоциональную поддержку, вот именно общения с людьми, от рассказа о нашей стране, рассказ о наших достопримечательностях, потому что мы всегда рекламируем не только себя, мы всегда спрашиваем, откуда группа приехала, куда дальше едет. И с какими-то напутствующими словами всегда их отправляем и встречаем. У календары падзей сядзібы традыцыйныя балі, вясновыя і летнія. Праўда, пакуль эпідсітуацыя ўносіць у іх правядзенне карэктывы. Але ў сядзібе спадзяюцца, ужо ўвосені у комплексе зноў будуць сустракаць гасцей і ажыццяўляць культурнае падарожжа праз стагоддзе. Евгения Мороз, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Браст».